Некалькі сотняў дзяцей синхронно выконваюць комплекс практыкаванняў, пасля пачынаюць спарынг. І гэта пры тым, што многія не змаглі выступіць па трывіяльнай прычыне. Палац спорту «Вікторыя» не змог змясціць усіх, хто хацеў прыняць удзел у фэсце. Клуб «Фудашын» з'яўляецца рэкардсменам па колькасці членаў не толькі ў вобласці, але і адным з лідараў у краіне. Усяго у трэнера Дмітрия Ляхновича займаюцца амаль 1500 чалавек. Дети в нашем городе занимаются, действительно чем-то занимаются хорошим, полезным для своего здоровья, для своей жизни. И в будущем они смогут и постоять за себя, и вырастут людьми. И людьми не по названию, а людьми по жизни. Рэспубліканскае грамадскае аб'яднанне «Беларуская федэрацыя кёкусінкай буда-каратэ» адзначае 20-годдзе. Прычым з небывалым дагэтуль размахам. Фэст прымае гасцей з Польшчы, Латвіі, Швейцарыі, Великабрытаніі, Расіі і Украіны. Больш за тое, брэсцкі каратэ-клуб даў шанец паказаць сябе і іншым брэсцкім школам баявых мастацтваў. З паказальнымі выступленнямі на татамі выйшлі прадстаўнікі дзюдо, таэквондо, тайландскага бокса, муай-тай, ніндзюцу і іншых. Сваё майстэрства на фэсце прадэманстравалі і вайскоўцы. Гэта ваеннаслужачая АМАП і разведвальна-дэсантнай роты 38-й дэсантна-штурмавой брыгады. Каб арганізаваць такое мерапрыемства, якое працуе практычна як гадзіннік, спатрэбілася шмат намаганняў. Я хочу проверить, на что я лично способен и на что способна моя организация. Мы не хотим ничего демонстрировать, мы не хотим ничего доказывать, мы не хотим никого ни в чем убеждать. Мы делаем праздник. Мы хотим порадовать родителей, мы хотим порадовать город, мы хотим сделать праздник себе. И я буду счастлив, если каждый человек, побывавший на этом мероприятии, вынесет какую-то положительную энергию. Высокі ўзровень арганізацыі адзначыў і намеснік старшыні брэсцкага аблвыканкама Олег Вялічка. Город Брест, в принципе, уже признан у нас в Беларуси спортивной столицей. У нас построено за последнее время много серьезных объектов спортивных, где проходят соревнования самого различного уровня. У нас есть достаточно большое количество спортсменов, которые сегодня выступают на самом высоком уровне, показывают высокие результаты. Есть даже олимпийские чемпионы. Такая падзея не магла абысціся без відовішнага шоу, даніны павагі ўсходняй культуры, адкуль да нас прыйшлі ўсе гэтыя віды адзінаборстваў. Разбавілі традыцыйна азіяцкую частку выступленні духавога аркестра, групы мажарэтак, а таксама зоркі беларускай эстрады Алексея Хлястова. Ва ўсіх, хто быў удзельнікам фэсту і на свае вочы бачыў дзею, засталіся толькі самыя станоўчыя эмоцыі. То, что творилось за кулисами, то, что творилось здесь, это все настолько насыщенно, что даже не хочется верить, что это уже закончилось. Хочется продолжать, хочется двигаться. Но я думаю, что такие мероприятия еще у нас будут не раз. І калі ўлічыць папулярнасць каратэ кёкусінкай у абласным цэнтры, так яно і будзе. Кирилл Ягоров, Олеся Селянко, Александр Воронин, Сергей Матвейчук, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».